Стала вядомая дата правядзення школьных лінеек у рэгіёне. На Магілёўшыне свята ведаў пройдзе 1 верасня. У адрозненні ад школ Мінска, дзе дзеці прыйдуць на лінейкі 31 жніўня. Па інфармацыі абласнога ўправлення адукацыі ў Магілёўскай вобласці, вырашана захаваць традыцыю і зрабіць свята ведаў 1 верасня. У гэты дзень на ўрачыстай лінейкі па ўсёй вобласці збяруцца 109 тысяч дзяцей. У першы клас заведамі прыйдуць 12,5 тысяч школяроў. Як азначаюць спецыялісты, важна зрабіць у гэты дзень сапраўднае свята.